Прафілактычная праца з замежнымі грамадзянамі і праверка іх легальнага знаходжання на тэрыторыі вобласці адна з асноўных задач супрацоўнікаў Управлення па грамадзянству і міграцыі Управлення ўнутраных спраў Брэсцкага аблвыканкама. У час жа правядзення такіх спецыяльных мерапрыемстваў, як «Нелегал», кантроль толькі ўзмацняецца. І ўжо за першы дзень правядзення акцыі ёсць пэўныя вынікі. Буквально за сутки нами достигнуты определенные результаты. Уже за грубое нарушение общественного порядка, за грубое нарушение законодательства о правовом положении выдворено 4 иностранца за пределы Республики Беларусь. В основном мы проверяем, это граждане, которые находятся здесь незаконно, адреса возможного проживания незаконных граждан. Проверяем адреса проживания иностранцев, получивших разрешение на постоянное проживание, временное проживание и состоящих на профилактическом учете в УВД администрации Ленинского района города Бреста. Праверкі праводзяцца паўсюдна, дзе могуць знаходзіцца замежныя грамадзяне. Гэта гасцініцы, прыватны жылы сектар, інтэрнаты. Адным з такіх месцаў з'яўляецца і цэнтральны рынак у абласным цэнтры, дзе некаторыя іншаземцы гандлююць рознымі таварамі, часта не маючы на гэта права. Вы знаете, что торговля на рынке без спецразрешения запрещена? Уже знаете. Вас предупреждали неоднократно. Я думала, об этом. Пару дней еще можно. Пару дней можно. Пока вас нет, пока не будет... До какого числа вам надо покинуть пределы Республики Беларусь? До 19-го. Вы покинете пределы Республики Беларусь? Покину даже. С запретом въезда в Республику Беларусь сроком на 1 год. Ёсць і больш станоўчыя прыклады, калі замежныя грамадзяне самі клапоцяцца аб сваім прававым статусе. Сколько лет работаю, уже все знаю. Вот, например, я недавно получил вид на жительство. А до этого годовой регистрация и спецразрешение каждый год. За грубае парушэнне правіл знаходжання на тэрыторыі Беларусі замежныя грамадзяне могуць быць дэпартаваны на пэўны тэрмін ці заплаціць штраф, хаця сама працэдура легалізацыі свайго знаходжання не займае шмат часу. Иностранный гражданин, который прибывает сюда, в Республику Беларусь, обязан зарегистрироваться в течение 5 суток. Временное пребывание это может быть на 90 суток, в зависимости от гражданства. Временное пребывание занимает, процедура занимает регистрация в течение 15 минут. Мы можем человека зарегистрировать. Если он хочет получить разрешение на временное проживание годовое, прием документов занимает 15-20 минут, а сама процедура осуществляется, согласно указу президента, до 15 дней. Юрий Печур, Александр Севицкий, телерадиокомпания «Брест».